сябры, як думаеце, гэтага будзе дастаткова? Ой, вы ж не ведаеце, што я запланавала. Гэта ўсё для урока музыкі, які я сёння Лесіку буду даваць. Лесік, вядома ж, малайчына. Ён шмат чытае, цікавіцца навукай. Але развівацца трэба усебакова. А ў музыцы ён зусім не арыентуецца. І ў музычных інструментах таксама непарадак, так. Фух. Прывітанне, Кася. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі. А вы ведаеце, які горад на зямлі самы маленькі? Не ведаем. А я ведаю. І ён называецца Хум і знаходзіцца ў Харватыі. Добра, што ты гэта ведаеш. Зараз яшчэ сёе-тое даведаешся. Праўда? А пра што? Пра самы вялікі на свеце горад? Пра акорды. Што? Якія акорды? Якія з нот складаюцца. У нас зараз, Лесік, урок музыкі. Ой, я да музыкі зусім не здатны. Вось і будзем выпраўляць становішча. Так, паглядзі сюды, Лесік. Гэта, Лесік, музычныя інструменты. Ты я ведаю. Папрашу не перашкаджаць мне весці урок. Ой, выбачайце. Што ты ведаеш, напрыклад, пра барабан? Ну, ведаю, што па ім трэба стукаць. Ну і ну. А што я не так сказаў? Усё так. А хто гэта з настаўніцай спрачаецца? Выбачайце. Дык вось, барабан. Што ж пра яго сказаць? Пра барабан у мяне нічога не напісана. Не будзем пра барабан. А пра што тады? Кася, я ўспомніў. А хто гэта на уроку крычыць? Балалайка. Што балалайка? У мяне няма балалайкі. Сёння дзень балалайкі. Што? У мяне гэта не пазначана. Ты, напэўна, нешта пераблытаў. Ды не, дакладна, 23 чэрвеня адзначаецца дзень балалайкі. І што гэта за дзень такі? Зараз даведаемся. Балалайка ўпершыню згадваецца ў старажытным дакуменце 17 стагоддзя, менавіта 23 чэрвеня. А гэта даўно было? Так, вельмі даўно. Балалайцы ўжо амаль 400 гадоў. Ого! Сёння можна павіншаваць з прафесійным святам музыкантаў, якія іграюць на народных інструментах, у тым ліку, вядома ж, на балалайцы. Народныя інструменты? Так, народныя інструменты. Гэта балалайка, гуслі, гармонік, драўляныя лыжкі. Ой! Што такое, Лесік? Кася, выбачай, гэта ж ты павінна музычны урок праводзіць. Так! Але я на цябе не крыўдую. Ты расказаў тое, чаго я не ведала. Так што дзякуй табе, Лесік. І няма за што. Кася, а давай мультфільм паглядзім. З задавальненнем. Сябры, вы ж не супраць? Не, выдатна. Мультфільм! Спадабаўся вам мульцік? Мне вельмі. І мне вельмі спадабаўся. І мне вельмі спадабаўся. Прывітанне ўсім. Прывітанне, Вара! Салют, салют. Вара, ты вырашыла стаць спартсменкай? Ды не. А на што табе тады ўсе гэтыя спартыўныя прадметы? А вы што, не ведаеце, які сёння дзень? Ведаем. Ну вось, чаго тады пытайцеся? Ты ўсё пераблытала. Пераблытала? Нічога я не пераблытала. Не спартыўныя прадметы трэба было браць. А музычныя?
Няма чаго смяяцца. Я ўзяла гэтыя прадметы, таму што сёння адзначаецца міжнародны алімпійскі дзень. Ды не! Так. Нет! Сегодня день балалайки. А значит, музычный день. Да. Я вам докажу, что сегодня міжнародны алімпійскі дзень. Так. Ну вось, знайшла. Слухайте. 23 чэрвеня міжнародны алімпійскі дзень. Менавіта 23 чэрвеня 1894 года было прапанавана аднавіць у свеце алімпійскія гульні. А прапанаваў зрабіць гэта чалавек, якога звалі П'ер де Кубертен. Цяпер яго імя вядома ва ўсім свеце. Ой. Что, Вара? І сёння сапраўды яшчэ і дзень балалайкі. Мы ж сказали! Значыць, сёння выдатны дзень. І спартыўны, і музычны. Здорово! Хлопчыкі і дзяўчынкі, у мяне прапанова. Напишите, якім спортом вы займаецеся. Ці на якім музычным інструменце умееце граць? Так, вельмі цікава даведацца. Я, напрыклад, спортом не займаюся, але вельмі люблю гуляць у мячик. А я зимой кататься на коньках, а летом на роликах. А я шмат чаго люблю. І ролики, і лыжы, і купацца, і ў мячы гуляць, і ў бадмінтон, і на піаніна, і ў шашкі. Вось! Якая наша Вара малайчына. Так, а вы, сябры, про сябе нам напишите. Наши адресы памятаете? Поштовый 220-807, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». Ці электронны доброранок tv@gmail.com. А я зараз прапаную усім разам паглядзець мультфільм. Пасля чаго? Что? Сюрприз! Мультфільм скончыўся, а дзе сюрприз? А вось і ён. Ура! До нас зноў прыйшло письмо. Так і даслала нам яго Марына Крыштапович. Марына, прывітанне! Марына жыве ў вёсцы Чарнаўчыцы, Брэскага района. Яна скончыла 1 клас. Марына піша: кожную раніцу я з вялікім задавальненнем гляджу вашу перадачу. Яна мне вельмі падабаецца. Правильно родишь, Марына. І дзякуй табе за гэта. Марына даслала нам вельмі цікавую крыжаванку, якая называецца «Моя Беларусь». Я яе ўжо для вас падрыхтавала. Здорово! Давайте разгадывать. Давайте. Так, спачатку разгадаем усё, што па гарызонталі. Так, лічба 3. Так, марка тэлевізараў, якія выпускаюць у Мінску. Ой, мы не ведаем Не гэта. ведаем. Нічога, я ведаю. Гэта гарызонт. Так. Гарызонт. Ну, вось, падышло. А, падыходзіць. Подходит. Так, далей, лічба 4. Сімвал сучаснай Беларусі, які з'явіўся ў Мінску ў чэрвені 2006 года. Не магу здагадацца. Я падкажу. Гэта вялікі, прыгожы будынак, каля якога стаіць помнік беларускаму першадрукару. А, библиотека. Малайчына, Лесік. Тека. Ну, вось. Так, далей. А хто з'яўляецца асветнікам, першадрукаром і вялікім сынам полацкай зямлі? О, я ведаю, можна я адкажу? Можна. Гэта Францыск Скарына. Францыск Скарына, чуў? Скарына. Падыходзіць.
Так, мы молодцы. Ну вось, а теперь мы разгадываем усё, что по вертикали. Так, давайте. Столица Беларуси. Минск! Так, это пытанне было зусім не складаным. Минск. Далей. Магутны звер, вагой больш за тонну, выява якога змешчана на самым вялікім белазе. Цікава. А я ведаю магутнага звера, які называецца зубар. А гэта ён і ёсць. Ура! Я малайчына. Ніхто з гэтым не спрачаецца. Супер. Ну вось. У нас яшчэ ёсць лічба 5. Вялікая птушка, белыя крылы якой накрываюць Беларусь кожную вясну. Бусел! Малайцы. Ой, дзякуй, Вара. Бусел. Якія ж вы ў мяне разумнікі, ганаруся вамі. Ой, дзякуй, Вара. Ну і апошняе. Марка халадзільнікаў і пральных машын, што выпускаеце ў Мінску. Дазволіце зноў мне адказаць. Дазваляем. Атлант. Ура! Ну вось, Атлант. Подошло! Ура! Разгадали! Марына, ты даслала нам вельмі цікавую крыжаванку. Вялікі дзякуй. Дзякуй! Ну а зараз я прапаную крыху адпачыць і паглядзець вельмі цікавы мультфільм. Ну вось, даражэнькія сябры і сяброўкі, нам трэба развітвацца. Ужо! Так. Жадаем усім выдатнага дня. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! До сустрэчы!